Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Наш стрым, як звычайна, можна слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. Ну, у прынцыпе, вы гэта ведаеце, таму, відаць, больше паўтараць не буду. За некалькі дзён, пакуль доўжылася мінская міжнародная кніжная выстава, пісьменнік Віктор Мартинович зладзіў некалькі аўтограф-сесій. Мала таго, што цягнуліся яны па 3 гадзіны, калі не больш, то і на абодвух гэтых аўтограф-сесіях недахопу у жадаючых пазнаёміцца з аўтарам не было. Ці азначае такая цікаўнасць да сустрэч з літаратарам, што беларуская літаратура вяртае сабе чытача? Мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі, а гэта Віктор Мартинович. Добрый день. Вітаю вас. Вітаю. Віктор, мне так пашчасціла вас нарэшце злавіць у Беларусі і выцягнуць да нас у эфір. Дзе вы ўвогуле? Вот паглядзіш Facebook, то там недзе з пальмамі, то там з нейкімі абарыгенамі. Дзе вы ўсё ездзіце? З абарыгенамі. Я ўвесь час з абарыгенамі і з пальмамі. Вось, шмат вандрую, як ўсё жыццё марыў. Усё жыццё марыў стаць пісьменнікам, усё жыццё марыў шмат вандраваць. Вось, дзякуй Богу, наспеў той час, калі магу свае мары здзейсняць. Я шмат сапраўды павандраваў па Азіі ў гэтую зіму, пазбягаў старанна зімы, а яна ніяк не наступала. І вось калі вярнуўся, яна тут як бац, і снег, і завея, і ўсё астатняе. Ну, гэтыя вандроўкі вашыя, гэта ў пошуках нейкіх новых, можа быць, для раманаў, тэм, ці проста вот чалавеку хочется нарэшце здзейсніць сваю мару, ёсць такая магчымасць, і чаму б і не? Не, ну, канешне, ты падчас шпацыраў па якой-небудзь дацы ў Бангладеш бачыш шмат сюжэтаў для апавяданняў, для п'ес, ты просто бачыш шмат жыцця, шмат смерці, шмат усяго таго, чым Еўропа зараз ужо не вельмі багатая. Мы живем у такім стэрылізаваным свеце, мы живем у аперацыйнай такой вялікай, дзе ўсё як бы стэрыльна. Там ўсё жыццё, дзе нават старыя не выглядаюць як старыя, хворыя не выглядаюць як хворыя, бедакі не выглядаюць на бедакоў. Калі жабрак падыходзіць на Якуба Коласа і кшталту попросіць крышачку рэшты, я гляджу, ён выглядае лепей за мяне, яго красоўкі лепшыя за мяне дакладна, за мае. Там все насамрэч, там рэальнае жыццё, непрыхаваная старэча, непрыхаваная галеча. Вось за гэтым і трэба туды ехаць, каб прыгадаць, што такое быць чалавекам, што такое шчасце, што такое сум, все там канцэнтраваным выглядзе ёсць. Вы думаеце, што калі б паехаць у якую-нибудь занядбаную вёсачку ў беларускіх лясах, вы б там не тое ж самае пабачылі? Ну, амаль што. Апроч пальмаў, канешне. Пальмаў там няма, абарыгены ёсць, абарыгены нават больш цікавыя. Я не магу сказаць, што я не езджу. Я ўлетку, пачынаючы з красавіка, мабыць, пачынаю вандраваць і па Беларусі, калі здараецца там 2-3 дні, бяру намёт, еду у якія-нибудь пердзі, вось, дзе няма дарогаў і няма нічога, і там таксама адбываюцца цікавыя сустрэчы, але што варта трымаць у галаве, гэта тое, што любы беларускі нягоднік, любы бядак беларускі, ён все ж таки належыць да залатога мільярду. Мы з вами благословеныя тым, што мы у залатым мільярдзе, у супольнасці людзей, якія за месяц зарабляюць так ці як ж больш за $100 у месяц. Усе астатнія 5 мільярдаў жывуць у сапраўднай галечы, калі б які-нибудь Вася з вёскі Барбарова пажаліўся на жыццё чалавеку, які жыве недзе-небудзь на чарах у Джамуне у картонным корабе, вось, і гэты кораб раз на 3 дні здымае рака проста праз вяртанне русла. Мабыць, ягоныя абарыгены нашых абарыгенаў не паразумелі б. Вось, няма ў нас галечы. Віктор, мы з вами знаёмыя ўжо шмат гадоў. Я не хочу сказаць, не пахваліцца, што мы там сябры, но знаёмыя. І я памятаю вас яшчэ журналістам да таго, як вы сталі вядомым
і папулярным пісьменнікам. Вот Віктор Марцінович тых часоў нашага пачатку знаёмства і цяперашні. Чым ён адрозніваецца? Вот можна сказаць, памятаеце, як у залатым цялёнкі? Забурэл, камандор. Забурэл, конечно. Я забурэл, однозначно. Ну, я не ведаю. Мне здаецца, што, можа быць, я зараз болей чытаю. Вось, калі ты пісьменнік, калі ты прафесійны пісьменнік, ёсць адзіны шлях раскачаць свае цягліцы. Немагчыма пісаць шмат. Вось у адрозненне ад мастакоў, якія выпрацоўваюць тэхніку тым, што яны шмат мусяць кожны штодзён маляваць, штодзён трымаць аловак у руцэ. Паэтаў і празаікаў шмат пісаніны мае ўласцівасць забіваць. То адзіны шлях, адзіная качалка, адзіны спортзал для нас — гэта бібліятэка і кнігі. Чытаю я, мабыць, занадта шмат зараз, не чытаў, калі быў журналістам. Усё астатняе, здаецца, засталося такім самым. Вось я не магу сказаць, што я нейкай іншай асобай стаў. Віктор, я памятаю, вы сказалі пра тое, што вот, нягледзячы на тое, што вот вы ўжо знаны пісьменнік, 4 кніжкі маеце, у ПЭН вас прынялі, але вот літаратурная тусоўка так вас і не прымае. Тут у мяне 2 пытання. А што вот это за літаратурная тусоўка, па-першае, а па-другое, а яно вам трэба навошта? Дык не трэба, я ўжо папусціўся, ведаеце. Ўжо хай сабе, ўжо пройдзеныя гэтыя пасылы, гэтыя крыўды, гэта ўжо з пройдзенага. І раманаў ўжо не 4, а 6, і перакладу ўжо болей. Што такое тусоўка? Ну, гэта людзі, якія ў пэўны момант паспяхова манапалізавалі права называць тыя творы, якія ім не падабаюцца не літаратурай, а тыя творы даволі штучныя і смешныя, на мой погляд, даволі дзікунскія ў плане якасці сапраўднай, якаснай літаратуры. Вось гэта тыя людзі. Я не ведаю, чаму я не здольны быў з імі пасябраваць. Я, чэснае слова, спрабаваў. Я нават з некаторымі з іх выходзіў запрашаў, мы разам запрашаў у рэстарацыі, спрабаваў іх зразумець. Гэта што была такая спроба? Давайте я вам налью, а вы мяне пралабіруеце. Не, гэта была спроба просто пасябраваць. Ну, як у нас у нашай краіне сябруюць? Ну, кшталту сесці, там, разліць, бахнуць, закусіць. Ну, ось не атрымалася. Ну, то бок табе у твар увесь час кажется одно, за твоей спінай другое, у медыях трэцяе. Мяне гэта забарала. Ну, крывадушнасць — гэта адно з самых прыкрых якасцяў у чалавеке. Мне яна найбольш не падабаецца ў тых, каго можна было б назваць калегамі. Але крыўдаў таксама няма. Просто ёсць адчуванне. Ну, я нават ужо і не здарокаюся, калі бачу там некага на... Таму што я ведаю, што зараз пачнецца: ой, чытаў твою кнігу, ой, такая добрая, ой, бачыў твою аўтограф-сесію, так шмат людзей, а потым за спіной, ну, навошта мне гэта трэба? Піша нейкую фігню, такое. Трэба захоўваць гігіену ў гэтым выпадку. Трэба проста, ну, я ж рукі перад тым, як сажуся есці, мыю. Вось таксама трэба мыць нейкія сяброўскія стасункі. О, таксама яшчэ адна вострая тэма. Чаго Марцінович так шмат баніць у Фейсбуку? Блін, вось даўно хацеў сказаць, чаму я так шмат людзей забаніў у Фейсбуку? Вот, дарэчы, да. Вось давайте да сутнасці адразу. Усё вельмі проста. Дзе тут камера? Усё вельмі проста. Я не пераношу тупізны. Калі я бачу, што чалавек піша нешта тупое, я просто не хачу гэта бачыць. Гэта не пра маю ганарыстасць, гэта не пра мой там, не ведаю, не пра маю самавітасць. Я просто не хочу бачыць людской тупізны. Вось таму я гэтага чалавека выдаляю з ліку тых, каго я прагортваю. Ён працягвае, я ж добра усведамляю, што ён працягвае звягаць, ён працягвае там ляскаць зубамі. Хай сабе, просто не хачу псаваць сабе настрой. Вось не хачу псаваць настрой, чытаючы чужую тупізну. У мяне шмат ёсць чаго іншага пачытаць.
Але вот глядзіце, шмат вот скажем палітыкаў ці журналістаў нават папракаюць тым, што вот вы жывеце і ствараеце свае там нейкае бачанне таго, што адбываецца ў краіне, дзякуючы Фейсбуку, ну той суполкі, якая ёсць вакол вас. А гэта найперш аднадумцы, якія глядзяць на свет так жа, як і вы. У вашым выпадку, калі вот скажем там крытыкаў ці там тупых выдаляеце, вы ж не бачыце стаўленне шырокіх мас да вас і вашай творчасці. Слухайте, мне пофиг, просто пофиг. Я у адрозненне ад палітыка не з'яўляюся залежным ад меркавання шырокіх народных мас. Я ніколі ў палітыку не пойду, таму што я вельмі добра усведамляю, што я не вытрымаю там, я 10 чалавекамі кіраваць не здолеў у свой час, калі узначальваў адну структуру у акадэміі. Вось мне гэта просто гэта не маё. Я як бы суб'ектыўны, моя праца вельмі суб'ектыўная. Я пісьменнік, я мушу ствараць свет. Тыя людзі, з якімі я магу палбатаць у нейкай вёсачцы у краме, у чарзе за хлебам і водкай, яны у Фейсбуку не серуць, ведаеце, у іх ёсць шмат іншых сапраўдных справаў. Ну, яны, дарэчы, разумнейшыя, ведаеце, вось такіх тупых откровенно, ну, людзей сярод іх няма, таму мне яны вось цікавыя. Імі я хачу сабе атачаць, іншымі не хочу бачыць, не хочу псаваць настрой. Так мой свет праз гэта, прынамсі той свет, які я бачу праз Фейсбук, з'яўляецца такім крышталізаваным. Але гэта, як ведаеце, як з літаратурай. Я не буду чытаць, мне дастаткова 10 сторонак, каб зразумець, ці вартая кніга, ці не. Вось мне дастаткова 3 тупых допісаў, не абавязкова пра мяне, шмат каго з забаненых я выключыў праз нейкія удзелы у дыскусіях вокруг гідройца, калі я там нават не быў у доўгіх спісах, я просто бачыў, як людзі выказваюцца пра літаратуру і разумеў, што гэта не той узровень, які я мог бы назваць прыстойным. Мне не хочацца такіх людзей бачыць вакол сабе у сваім сеціве, у сваім Фейсбуку. Дарэчы, вот не думаў пра гэта пытацца, ну калі вы самі ўжо закранулі такія вот тэмы, що ж такі, а ваше стаўленне да усіх гэтых прэмій, гідройцаў і ўсіх астатніх, вот як вы ставіцеся да гэтых намінацый? Ну, я стаўлюся да прэмій няблага. Што тычыцца гідройца, мне здаецца, асноўная падзея ў свеце гідройца адбылася з друкаваннем мемуараў Антіпава. Вось тут шмат што проста патлумачылася. І мне здаецца, што пасля публікацыі мемуараў, пасля выключэння аўтара гэтых мемуараў з ліку тых, хто можа быць датычны да гідройца, ну, можа быць, нейкая новая старонка адкрыецца. Я вельмі спадзяюся. Беларуская галоўная незалежніцкая прэмія «Гідройц» мае не вельмі яскравую гісторыю зараз. Спадзяюся, ўсё зменіцца. Дарэчы, я таксама зараз у пэне магу дапамагчы. Зараз вы нагаворыце тут на тое, што выключаць вас з пэна. Хай паспрабуюць такая. Не, ну хай, я нікога ж не крыўджу. Я нікога не крыўджу. Пэн-цэнтр вельмі прыстойная суполка, якая была складзена, створана класікамі беларускай літаратуры. Просто апошнім часам праз гэтыя бойкі даволі штучныя. Яна, гэтая тусоўка, якая кіравала гідройцам, забылася на тое, у чым праўда, брат, як у браці, ведаеце. Вось зараз я бачу, што нейкае аздараўленне адбываецца, і гэта добра. Дарэчы, калі вот загаварылі там пра баны, там можа быць пра крытыку, не крытыку, я ж перыядычна сустракаў у Фейсбуку тым жа самым там допісы кшталту такога, што сярод іншага, не буду казаць, што это ўсе так, но пра ваш раман «Ноч». От узяў, пачаў чытаць, ці можна здаць назад, што гэта такое. Як вот вы ўспрынялі такое стаўленне? Хай здаюць дадрукоўкі, перадрукоўкі. Людзі, якія, я не памятаю, колькі я асобнікаў «Ночы» падпісаў на гэтай кніжнай выставе. Глядзіце, 2 гады прайшло з моманту рэлізу. Рускі рэліз быў увосень. Шмат людзей ужо прачытала, і шмат водгукаў ёсць на агрэгатарах крытыкі такіх не кшталту лайвліба.
Можна пачытаць, і погалас ідзей людзі набываюць, нягледзячы на тое, што раману ўжо 2 гады. Мне здаецца, што гэта нават добра, калі чалавек, прачытаўшы 10 старонак, разумее, што гэта не яго. Хай здаюць, хай здаюць. Я час ад часу бачу на барахолцы ў онлайнеры вельмі старыя выданні кшталту параноі, якія немагчыма набыць, якія людзі збываюць так, як быццам бы гэта нейкі корч, ведаеце, нямецкая аўтамарка 10гадовай даўніны. Гэта цікава. Ўжо не толькі першасны рынак ёсць для літаратуры, але і другасны рынак. Вось. І гэта, дарэчы, паказчык наадварот, не непапулярнасці, а наадварот. Дадзім магчымасць задаць пытанне. Алесь Кіркевіч пытаецца, ваше меркаванне, як мае выглядаць чытабельны і сучасны літаратурны часопіс у Беларусі, ці будзе ён наогул актуальны і патрэбны каму? Дзякуй. Вот ваше меркаванне. Дзякуй спадару Алесю, вельмі цікавае пытанне. Мне здаецца, што яшчэ 10 гадоў таму такі часопіс быў бы незапатрабаваным, таму што я памятаю часы, калі беларускія меды, калі такая дыскусія, як вось зараз у нас адбываецца ў эфіры, простым эфіры радыё, была б нездольная, немагчымая, таму што беларуская літаратура нікому цікавай не была. Вось я прыязджаў у Кіеў, бачыў, што там робіцца з Жаданам, напрыклад, і разумеў, што так, мы ў нейкай пятцы знаходзімся Еўропы. Вось зараз часы змяніліся, мы бачым, што любы заўважны рэліз адразу патрапляе на Тутбай. Мы бачым, што вось вы запрашаеце мяне, пісьменнікі робяцца, нацыянальныя пісьменнікі не проста цікавымі. Мы, здаецца, нават Расіі фору даем. І гэта незвычайна, таму што я быў у верасні на шэрагу мерапрыемстваў з вядомымі расійскімі пісьменнікамі, са знанымі аўтарамі. Я бачыў, колькі людзей збіраецца там. І вось і гэта натуральна, таму што цікаўнасць ва ўсім свеце да кнігі ідзе на спад. А ў нас вось раптоўна адбываецца адраджэнне і ўздым. Гэта так незвычайна, гэта проста залатыя часы для літаратуры. Дарэчы, вось сапраўды цікавае меркаванне. У нас на мінулым тыдні былі ў эфіры прадстаўнікі Украіны, і выдавец кажа, што украінскі Афонін кажа, што вот трэба рабіць усё, каб прывучаць ці вяртаць людзям уменне чытаць. Беларусам трэба вяртаць уменне чытаць? Ці вот, як вы кажаце, яно ім і само вяртаецца? Яно ім вяртаецца, але яно вяртаецца не як уменне чытаць, а як хутчэй цікаўнасць да свайго. Вось мы бачым, што шмат чаго цікавага адбываецца ў палітыцы, і людзі неяк адчуваюць гэты подых новых вятроў, якія дзьмуць з усіх бакоў. Я не магу сказаць, што гэта суправаджаецца адраджэннем чытання як такога, таму што шмат для каго сапраўды чытанне гэта сёння гартанне стужак у Фейсбуку, і нават добра, калі так, таму што хутчэй за ўсё гэта гартанне подпісаў да фотачак у Інстаграме. Вось, і гэта, канешне, прыкра і дрэнна. А што з гэтым рабіць? Не ведаю. Трэба пісаць неяк па-іншаму. І тут, калі б мы былі на літаратурнай дыскусіі, я б тут лекцыю прачытаў пра тое, што, уласна кажучы, адбываецца з прозай. Вось паглядзіце, гэты новы раман Александра Філіпенкі. Гэта нешта вельмі сугучнае часу, таму што фікшн і нон-фікшн імкліва збліжаюцца. Вось няма ўжо той мяжы, якая была ў момант з'яўлення той самай маскоўскай вядомай выставы фікшн нон-фікшн. Сёння Горват гэта што? Гэта нон-фікшн, гэта фікшн, гэта... І вось куды б мы не паглядзелі, вось Флоріан Іліас, немец, гэта што? Гэта фікшн, нон-фікшн. І гэта адно з наступстваў гэтай сеціўнай эпохі, далей будзе толькі горай. У гэтым сэнсе. Класічная літаратура мусіць змяняцца. Але, дарэчы, я вось усё гэта разумею, але працягваю чамусь пісаць олдфажныя раманы з сюжэтам без драблення на главы, як вось тое, што мы бачым у сабаках Еўропы, таксама сучасны твор, у тым сэнсе, што гэта не адная нарацыя, вось яна ў гэтым падобная на Тэлурыю сарокінскую.
але я пры гэтым застаюся олдфагам чамусь. Два пытанні падобныя адзін да аднаго, таму я задам, можа быць, іх разам. Васіль Герасімчык і Анна Пракапович пытаюцца, як у вас нараджаюцца новыя творы, што вы адчуваеце падчас стварэння, ці пісалі вы калі-небудзь тое, за што было прыкра, і Віктар, вы вельмі цікавы творца, дзе знаходзіце натхнення і сваіх герояў. Усё разам, это в прынцыпе вот творчы працэс. Пішыце, да. Варта, мабыць, сказаць толькі тое, што натхнення і ідэй у галаве вірую увесь час вельмі шмат, і я ўжо не ведаю чаму. Звычайна пасля 40 пісьменнік робіцца вельмі тугім на новыя сюжэты. Вось у мяне хутчэй ідзе зараз на гэтым этапе такая сяйба кшталту, вось гэтае зерне трэба пасеяць, а гэта не, таму што шмат што з маіх ідэяў, якія ёсць для твораў, былі б вельмі актуальныя для Беларусі, таму што ў беларускай літаратуры, якая толькі паўстае зараз, ёй усяго там толькі 100 гадоў збольшага, у ёй нічога няма. І там вось можна рабіць Шерлока Холмса беларускага, можна рабіць, не ведаю, можна рабіць Джозефа Конрада беларускага, можна рабіць Джойса новага беларускага, але ўсё гэта было. Я забараняю сабе пісаць тое, што ўжо было хаця б дзе-небудзь. Мне здаецца, што нам патрэбныя сюжэты, мы жывем у свеце без межаў, і сюжэты мусяць быць такія, каб яны торкалі адразу і чалавека з Нямецчыны, і чалавека з Аўстраліі, і чалавека з Беларусі. Таму што канкураваць мы мусім зараз я мушу зараз не з Алексіевіч, Бахарэвічам, Горватам, а з Нілам Гейманам, я не ведаю, Стывеном Кінгам, Барысам Акунінам. То бок свет зрабіўся з Уліцкай, з Сарокіным, з тым самым Пелевінам, які, дарэчы, пасля столькі гадоў напісаў добры твор нарэшце. То бок людзі у часы флібусты, яны не робяць вялікага размежавання. Ты беларускі аўтар, ці ты індыйскі аўтар, ці ты беларус, ці хтось замежны. То трэба выдаваць нешта прынцыпова якаснае, прынцыпова неіснае ў літаратурным свеце. Але глядзіце, скажем, той, вот як вы сказалі, скажем, прыхільнікі дэтэктыва, магчыма, хацелі б по-беларуску і з беларускімі нейкімі сюжэтамі пачытаць типа беларуска сучаснага Конан Дойля. Хтосьці, вот я б, напрыклад, калі б з'явіўся які-небудзь наш свой беларускі, свая Урсула Ле Гюін, таксама з цікавасцю пачытаў, і прычым па-беларуску, каб это было. Вот хочацца свайго ва ўсіх жанрах і стылях, а яго не хапае. Яго не хапае, яго і будзе не хапаць, таму што мы жывем у часы, калі пісьменніцкая праца вельмі няўдзячная праца, калі яна не вельмі вартая ў сэнсе грашовым, і запаўняць пустоты зараз вельмі складана. Але ёсць пераклады, ёсць праграмы падтрымкі пераклады, нацыянальныя праграмы. Беларусь у гэтым сэнсе адметная тым, што яна не марнуе грошай, якія так патрэбныя нашаму спорту, так патрэбныя нашай эстрадзе на тое, каб перакладаць беларускія творы на іншыя мовы. Усе іншыя краіны там маюць нейкія праграмы па падтрымцы там нямецкамоўнай літаратуры перакладам на беларускую мову, і гэта непазбежна. Гэта будзе, мне здаецца, што замест таго, каб чытаць свайго Шерлока Холмса, варта перакласці Шерлока Холмса на беларускую мову, ці вось як гэта адбываецца апошні год з там Гары Поттер выходзіць па-беларуску. Навошта пісаць свайго Гары Поттера, калі ён ужо створаны? Трэба стасавацца з арыгіналамі заўсёды, з тым, што ёсць першым і адзіным. Сэнс творчасці у тым, што яна не церпіць паўтораў. Творчы чалавек, ён творчы толькі тады, калі робіць нешта прынцыпова новае. І ўсім пісьменнікам варта думаць выключна пра тое, каб ствараць нешта новае, не паўтараючыся. Я вярнуся да гэтай вот тэмы літаратурнай тусоўкі, якая вас не прыняла, але якая вам зараз і не асабліва патрэбна это прыняццё. А мне просто цікава, скажите, а вот хацелі б вы там званне, як там народны пісьменнік Беларусі, там уже ордэн з Карыны, каб Лукашенко вам уручыў, там кватэру далі за літаратурны. Зараз патлумачу. Мне патрэбны дом 60 метраў квадратных ля ракі. Рака мусіць быць буйная. Дом можа быць на печным атапленні,
вогні і можа быць з комінам. Можна без газу. Так, пажадана, каб там быў човен, пажадана драўляны. Вось гэта ўсе ганаровыя званні, якія мне патрэбны. Усё астатняе, ведаеце, можаце просто пакінуць у сябе на палічках. Відавочна, што я жартую, але тым не менш. Але тым не менш, як там прозвішча это новага кіраўніка ідэалогіі, які адказвае ў адміністрацыі прэзідэнцкай. Карацей кажучы, записывайте. Вот все пералічылі. Пра творчасць вернемся. Над чым працуеце зараз? Ну вось пра гэта не магу казаць, таму што не наспеў час. Я, як ужо вам таксама казаў, чалавек, які верыць у забабоны, чым больш зараз сплявузгаеш, тым менш атрымаецца. То працую, до канца года мусіць быць новы раман. Вось, пакуль што нічога больш казаць не буду. Ну, але выдавацца дзе плануеце? Выдавацца планую ў Расіі, у Беларусі. Вось гэта дзве краіны рэліза гэтага новага тэксту. І магчыма так адбудзецца, што першай краінай, у якой гэты тэкст з'явіцца, будзе Нямецчына. Таму што пераклад ужо скончаны, цягам некалькіх тыдняў будзе скончаная і вокладка. Мой нямецкі выдавец хоча выдаць яго да франкфуртскай кніжнай выставы. І гэта таксама маё пажаданне, таму што тэкст адбываецца не ў Беларусі, і мне цікава вось стартаваць не ў Беларусі, не ў Расіі, а недзе за мяжой. Як супадзе па датах рэлізу, паглядзім, але дакладна у восень на нямецкай мове з'явіцца раман, які пакуль што не выдаваўся ні на якіх іншых мовах. Назва раману «Рэвалюцыя». Вось. І гэта будзе раман так, вот у выбарчы год выдаваць раман з такой назвай, ну неяк вот не вельмі. Дзе гэтага раману не адбываецца ў Беларусі, проста ніякага дачынення да Беларусі ён не мае. За тым, што адбываецца ў Беларусі у выбарчы год, я так падсочваю, але так как падхекаць. Мы ж з вами, Зміцер, сачым за беларускай палітыкай не першы год і нават не першыя дзесяцігоддзі. Ведаеце, я ўжо неяк так стаміўся. Ну, вось ад таго, што па-кафкіянску, ад гэтых сізіфаў, якія тягнуць, валакуць камень на гару, граюць у герояў, каб потым быць прынесенымі ў ахвяру. Ну, просто я яшчэ ў 2010 годзе я захапляўся. Зараз у мяне толькі шчырае спачуванне да ўсіх, хто ў гэтым калектыўна і індывідуальна удзельнічае. Калі ўжо загаварылі на эту тэму, ўсё ж такі меркаванне такого чалавека, як вы, там, Светлана Алексеевич, хоць вы і не палітыкі, але заўсёды цікавая. Тым больш, што, як вы правильно заўважылі, што не першае дзесяцігоддзе сочым за гэтай палітыкай. Вось зараз у нас о 14 гадзіне будзе у эфіры Юрась Губарэвіч, які прэтэндуе на адзінага, і Владзімір Мацкевіч, які лічыць, што ўсё гэта глупства і трэба байкатаваць. Як вы ставіцеся да ўсіх гэтых працэсаў? Ну, зноўку, як я ўжо сказаў, я за гэтым назіраю прыкладна з 94-го года. Я ў 94-м годзе прыйшоў у беларускую дзелавую газету і напісаў свой першы допіс пра палітыку. Ну, вось добры чалавек Мацкевіч. Мне ён прыязны тым, што ён кажа праўду у сітуацыі, калі шмат хто затыкае сабе раты, каб не пакрыўдзіць донараў. Але ў той момант, калі Мацкевіч пачынае казаць альтэрнатыву пазітыўную, нейкі там учредительное собрание, ну як бы, тое самае. То бок мы ў Беларусі вельмі добра налаўчыліся крытыкаваць тых, хто спрабуе нешта рабіць. Таму што гэта вельмі проста крытыкаваць любога, хто нешта робіць, спрабуе нешта рабіць у палітыцы. Але пазітыўная альтэрнатыва дагэтуль не агучана. Як учредительное собрание можа пераламіць сітуацыю, калі галасы не лічацца? Ведаеце, я зараз фармулюю асноўны парадокс беларускай сістэмы. Парадокс гэты будзе сфармуляваны з апорай на цытату Александра Лукашэнкі. Гэта залатыя словы, гэта проста словы, гэта афарызм, які можа ўвайсці ў топ-10 сказаных за апошнія 25 гадоў у Беларусі. Уважліва, ён гучыць так. Если вам не нравится, как Лукашенко проводит выборы, выберите себе другого президента.
Гэта цуд, гэта просто цуд. Кшталту, ну вось мы... То есть начальник заўсёды правы, калі начальник не правы, то читай пункт першы. Ну, кшталту, калі нам не падабаецца, як існая ўлада праводзіць выбары, мы мусім выбраць іншую ўладу, але мы не можам яе выбраць, таму што нам не падабаецца, як улада праводзіць выбары. Гэта просто цуд. Гэта цуд, вось, у якім у адным сказе сфармулявана ўсё тое, што адбываецца ў Беларусі, што будзе адбывацца, здаецца назаўсёды. Таму што выйсці з гэтага лагічнага колу немагчыма. Калі вам не падабаецца, ну вось як перамагчы, калі галасы не лічацца, як учредительное сабранне можа дапамагчы ў сітуацыі, калі галасы не лічацца, як можна выбраць сабе іншую ўладу, калі ніхто не лічыць галасы. У сітуацыі датэрміновага галасавання, якога ніхто ніколі не адменіць, нават калі Александр Лукашенко раптам не будзе ў спісах у бюлетэнях, час ідзе, можа быць так стацца, што аднойчы надыдзе такі дзень. Усё роўна будзе абраны той, хто будзе вертыкаллю пазначаны як новы Александр Лукашенко. Дракона няма, аве новы дракон. Усё апісана, дарэчы, у Шварца. Ёсць цудоўная п'еса, якую я правіў напрыканцы вось нашай размовы, пачытаць ім тым, хто верыць у беларускія перамены. Ваше меркаванне, што чакае беларускую незалежнасць і ці лічыце вы Лукашенко гарантам незалежнасці? Мне здаецца, што ў беларускай незалежнасць адбылася. Нават калі нешта зараз пачне раптоўна пагаршацца, таму што я тут згодны з Алексіевіч, якая сёння вось на свабодзе выйшла інтэрв'ю, дзе яна сказала, што ніхто лепш за яго не здолеў бы гандлявацца за нашу незалежнасць. Я тут з ёй згодны. Сапраўды нікога я не магу паверыць, што людзі, якія не могуць дамовіцца пра вылучэнне адзінага кандыдата такім чынам, каб гэта не выклікала сарданічны смех, могуць гандлявацца па такіх складаных пытаннях, як, напрыклад, ну вось у нас бліжэйшыя 15 гадоў трэба павернуць 10 мільярдаў толькі аднаго крэдыту, які мы мусім сплаціць за будаванне АЭС. Вось як яны гэта бы вярталі, калі яны не могуць дамовіцца пра ладную, цывільную, добрую працэдуру вылучэння адзінага, то сапраўды ён тут, я з Алексіевіч пагаджуся, выключная постаць. Але гэта не значыць, што нашай незалежнасці нічога не пагражае, таму што ёсць сітуацыі, калі проста сёння тыя выклікі, якія пастаўлены на кон, яны не вартыя нават міліграма беларускай незалежнасці. Я магу лёгка дапусціць, што цягам бліжэйшых 2 гадоў гэтая сітуацыя можа кардынальна змяніцца. І вось у гэтым выпадку могуць пачацца розныя вырушэнні, але не зараз. І вось у той момант, калі яны пачнуцца, у нас будзе адзін здабытак, якога не было ў нас у часы БНР. У нас ёсць гэты прамежак у 25 гадоў. З 91-го года, нават больш, чым 25 гадоў, колькі 29 гадоў, сапраўднага неаспрэчнага існавання суверэннай дзяржавы, з грашыма, з універсітэтам, з акадэміяй, са школай, з межамі, якія ніхто не аспрэчваў. І што б не рабілася з незалежнасцю пасля таго, вось гэтыя амаль 30 гадоў суверэнітэту ніколі не здольныя будуць зрабіць нас новай саюзнай рэспублікай. Мы бачым тое, што зрабіла 20 гадоў незалежнасці ў міжваенны час з літоўцамі, як першымі яны выскачылі з Савецкага Саюза, як яны ніколі не былі савецкімі. Вось мы ўжо таксама ніколі не будзем савецкімі пасля таго прамежку, які нам пашчасціла мець. Ваши словы, як кажуць, да беларусу ў вушы. Як вы лічыце, літаратура, сучасная беларуская літаратура можа змяніць свет да лепшага, чалавека да лепшага, зрабіць яго больш незалежным, больш беларускім? Ну, вы ведаеце, што я дакладна ведаю, што навуковы падыход, тая навука, сацыяльныя навукі, паліталогія, ўсё астатняе, сацыялогія, якой у нас паспяхова пазбавіліся, не здольная прадбачыць анічога. Мы бачылі, як прыйшоў да ўлады Трамп,
якога ніхто не прадбачыў, якому усе вангавалі паразу. Мы бачым, што зараз Трамп зноўку выйграе прэзідэнцкія выбары ў Амерыцы. Мы бачым, што ніхто знянацку, ніхто з сацыёлагаў не мог прадбачыць Брэкзіту, які адбыўся. Мы бачым, што Фукуяма робіць як бы не тое, каб скасаванне, але пераасэнсоўвае свае кнігі, якія былі напісаны шмат гадоў таму і на запірышчам, на якія выбудоўваліся палітычныя навукі, сістэмы палітычныя. Дык вось адзінае, што мае прадбачанне, адзінае, што мае моц прадбачыць і змяняць сусвет, гэта мастацтва. У гэтым я не маю аніякага сумніву. У гэтым сэнсе, калі ў 2014 годзе ствараўся раман «Мова», кітайская мова на вуліцах Менска была нябачная. Зараз, калі я сажуся на рэйс у аэрапорце Мінск-2 і бачу беларускую мову і кітайскую мову, я думаю, мастацтва руліць. То слухайте паэтаў, не слухайте палітыкаў, таму што яны заўсёды маняць. Не слухайте палітолагаў, таму што яны заўсёды памыляюцца. Слухайте мастакоў, паэтаў і чытайце мастацтва, бо за ім будучыня. Чытайце Віктара Марціновіча і чакаем новага рамана «Рэвалюцыя», які вось Віктар анансаваў, выйдзе да канца гэтага года. Шмат было в асноўным пажаданняў і віншаванняў. Чакаем новых працаў, вы вельмі цікавы творца, вітаю вас. Ну і асабліва дзякуюць вам за вашу фразу. Мы ўжо ніколі не будзем савецкімі. Дзякуй вялікі. Віктар Марціновіч, Зміцер Лукашук, о 14 гадзіне. Юрась Губарэвіч, Уладзімір Мацкевіч у нас у эфіры. Дзякуй, Зміцер.